Што вядома пра загадкавыя смерці сілавікоў? Што беларускія ўлады абяцаюць пенсіянерам, а таксама якую сферу неўзабаве чакаюць бязлітасныя разборкі Лукашэнкі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Сілавікі зноў паміраюць маладымі. У 39 гадоў загінуў Юрый Варыцкі, начальнік аддзела па раскрыцці цяжкіх злачынстваў брэсцкай міліцыі. Пра яго трагічную смерць без падрабязнасцяў паведаміла міліцэйская газета «На страже». Па інфармацыі нашай Нівы, бяда здарылася падчас святкавання дня нараджэння малой дачкі Варыцкага, але дэталі пакуль невядомыя. Падпалкоўнік Варыцкі служыў у міліцыі больш за 20 гадоў і нават меў медалі за бездакорную службу 2-й і 3-й ступеняў. А ў Слаўгарадзе не стала начальніка мясцовай міліцыі палкоўніка Андрэя Лазаковіча. Што канкрэтна стала прычынай яго смерці, таксама застаецца таямніцай, але сілавік сышоў маладым. Яму было ўсяго 44 гады. Лазаковіч запомніўся двума момантамі. Першы – гэта ўзнагарода за самаадданую службу, якую яму ўручаў асабіста міністр Кубракоў, а другі – гэта скаргі на апанентаў Лукашэнкі, бо ў верасні 2020 года палкоўнік асабіста скардзіўся ў міліцыю пра з'яўленне надпісу 3% каля помніка Леніну ў Крычаве. Чыноўнікі супакойваюць пенсіянераў. Беларуская міністрка працы Наталья Паўлючэнка выступіла з заявай, што ў найбліжэйшы час павышаць пенсійны ўзрост у Беларусі не будуць, і гэтае пытанне не стаіць на парадку дня. Праўда, цяжка сказаць, ці гэта сапраўды так, ці насельніцтва проста супакойваюць перад выбарамі, бо эканамічная сітуацыя і асабліва праблемы на рынку працы патрабуюць непапулярных, але эфектыўных рашэнняў, і чарговае павелічэнне пенсійнага ўзросту якраз і ёсць адно з іх. Акрамя таго, павялічыць пенсійны ўзрост уладам Беларусі раней раілі ў міжнародным валютным фондзе. Ну і ўсе памятаюць, чым абярнуліся мінулыя падобныя заявы. Перад выбарамі 15-го года Александр Лукашенко неаднаразова заяўляў, што пенсійны ўзрост у Беларусі павышацца не будзе. Ён казаў гэта і ў ліпені, і ў жніўні, а праз некалькі месяцаў пасля выбараў, ужо вясною 16-го года Лукашенко ўзяў і падпісаў указ аб павышэнні пенсійнага ўзросту для беларусаў. Падобна, што неўзабаве Лукашенка зладзіць вялікія разборкі, бо ў яго любімым пытанні пасяўной кампаніі вялікія праблемы, калі не сказаць, што бяда. Справы настолькі кепскія, што камітэт дзяржкантролю, які прыглядвае за прадпрыемствамі і ведамствамі, б'е трывогу. Спачатку КДК паведаміў аб крытычнасці сітуацыі ў Саўмін, а праз амаль месяц ліст быў адпраўлены асабіста Александру Лукашэнку. Цяпер жа, дзякуючы Белпол, гэты дакумент апынуўся ў распараджэнні партала «Зеркала». Ліст пад загалоўкам аб праблемах з правядзеннем восеньскіх полявых работ быў адпраўлены на імя Лукашэнкі 10 кастрычніка. Ён падпісаны старшынёй КДК Васілём Герасімавым. З адпраўкі падобнага ліста ў Саўмін прайшло крыху больш за месяц, але сітуацыя ў сельскай гаспадарцы стала выклікаць у ведамства яшчэ больш пытанняў. Калі коратка, то ў Беларусі сёлета праваліліся ўбу азімых збожжавых культур. План не выкананы, а значная частка пасеяна пасля аптымальных тэрмінаў. Прычым і тое, што пасеялі, шмат дзе зрабілі няякасна. Таксама аграрыі яшчэ не паспелі сабраць увесь мінулы ўраджай, прычым нярэдка прычынамі гэтага былі праблемы з тэхнікай. Ведаючы трапяткое стаўленне Лукашэнкі да сельскай гаспадаркі і яго любоў да публічных разносаў, можна прагназаваць, што без увагі гэты дакумент дакладна не застанецца. Але галоўнае пытанне тут, якую стратэгію абярэ Лукашенка. Калі ён вырашыць замаўчаць праблему, то нейкія перастаноўкі ці можа нават арышты і пасадкі вінаватых пройдуць ціха. Але калі ён вырашыць папіярыцца на сітуацыі перад выбарамі, то галовы паляцяць ужо вельмі хутка і вельмі гучна. Тым часам беларусаў прымушаюць здаваць грошы на падтрымку Лукашэнкі. Пінскае тэлебачанне паказала сюжэт з аграгарадка Парахонск. У ім мясцовыя жыхары радасна расказваюць, як нясуць свае грошы ў выбарчы фонд Александра Лукашэнкі. С утра в отделении банка уже многолюдно. Жители агрогородка Парахонск пришли сюда с важной миссией – внести свою лепту в избирательный фонд своих кандидатов в президенты Республики Беларусь. Хочу внести деньги в избирательный счет Александра Григорьевича Лукашенко. Когда узнала, что открыт избирательный счет в поддержку кандидатуры Александра Григорьевича, я с радостью пришла внести свою лепту. Дарэчы, зусім нядаўна Лукашенко быў у гэтым Парахонску. У пачатку кастрычніка ён наведваў мясцовае аграпрадпрыемства, а пасля выступаў перад насельніцтвам. Але грошы здзіраюць не толькі з вяскоўцаў. Стала вядома, што кампаніі-рэзідэнты парка высокіх тэхналогій прымусілі дапамагаць, скажам так, галоўнаму кандыдату. Спачатку на тэрыторыі ПВТ правялі пікет па зборы подпісаў за Лукашэнку, паставіўшы там зялёны
намёт са словамі «надо». Але гэтым справа не абмежавалася. Як пахваліліся прапагандысты, затым кампаніі з ПВТ перавялі грошы на спецыяльны рахунак у падтрымку Лукашэнкі. Назвы кампаніі сумы не агучваюць, але заканадаўства кажа, што адна арганізацыя можа ахвяраваць не больш за 60 базавых велічынь. Гэта значыць не больш за 2400 рублёў. Прэтэндэнт са сваіх асабістых сродкаў не можа ахвяраваць на кампанію больш за 10 000 базавых. Гэта 400 000 рублёў. Траціць гэтыя грошы можна на патрэбы кампаніі, зарплаты членам каманды, агітацыйныя матэрыялы, арэнду залаў і гэтак далей. Па ўсёй Беларусі пракаціўся вялікі хапун. Рэйд на сваякоў палітвязняў ладзілі супрацоўнікі КДБ. Вядома, што арышты і вобшукі прайшлі ў шматлікіх людзей на прадмет атрымання дапамогі. Іншыя падрабязнасці, на жаль, невядомыя. Паводле нашай інфармацыі, частка затрыманняў звязаная з тым, што 29 кастрычніка КДБ прызнаў экстрэмісцкім фармаваннем кааліцыю дваровых чатаў. Прычым падобна, што ў той жа час Губазік адпрацаваў некалькі прадпрыемстваў і раёнаў у рэгіёнах. Ён дзейнічаў па ўласным плане паралельна з КДБшнікамі. Але ж Губазік пераважна прыходзіў да людзей, якія траплялі пад увагу сілавікоў раней, што адпавядае логіцы аперацыі па перадвыбарчым застрашванні насельніцтва. Вядома, што цяпер ізалятары часовага ўтрымання ў рэгіёнах і на акрэсце Наўмінску перапоўненыя. Па словах нашага суразмоўца, які нядаўна вызваліўся, цяпер у 2- і 3-месных камерах ізалятараў сядзіць па 15-20 чалавек. Затрыманні прайшлі і на Белазе, але па вельмі нечаканай прычыне. Чалавекі прыйшлі па рабочых праз новыя боты. Нядаўна Жодзінскі завод выпусціў боты са сваёй сімволікай, і папярэдне нехта з супрацоўнікаў прадпрыемства стварыў чат, у якім пачаў высмейваць той абутак, і пасля гэтага пачаліся затрыманні. Агулам жа зачыстка перад выбарамі ідзе поўным ходам. За апошнія 2,5 месяцы праваабаронцы зафіксавалі 1452 факты рэпрэсій. Гэта і затрыманні, і ператрусы, і адміністрацыйныя суды. За гэты перыяд беларускія суддзі разглядзелі 1213 спраў за экстрэмізм ці пікетаванне. Прасцей кажучы, за рэпосты ці беларускую сімволіку. Для параўнання, на працягу 3 летніх месяцаў было разгледжана толькі 975 падобных спраў. Асобна адзначым, што цяперашнія лічбы могуць быць значна вышэйшымі, бо праваабаронцы не валодаюць усімі звесткамі пра рэпрэсіі. Беларускі міністр перажывае пра беларусаў за мяжой. Кіраўнік міністэрства замежных спраў Максім Рыжанкоў заявіў, што беларусы ў краінах Еўрасаюза сутыкаюцца з дыскрымінацыяй і ксенафобіяй. Праўда, тое, што найбольшую дыскрымінацыю як за мяжой, так і на радзіме беларусы адчуваюць ад тых жа чыноўнікаў і сілавікоў, Рыжанкоў не заўважыў, але вось толькі пару прыкладаў. Нядаўна Лукашенка пазбавіў беларусаў замежжа магчымасці прадаваць сваю маёмасць у Беларусі, забараніў мяняць дакументы ў консульствах, а таксама галасаваць на выбарах. Сябра Лукашэнкі падазраюць у здрадзе дзяржаве. Гаворка ідзе пра украінскага дэпутата Яўгена Шаўчэнку. У віну дэпутату ставяць нанясенне шкоды абараназдольнасці і інфармацыйнай бяспецы ўкраіны. Акрамя таго, Шаўчэнка вёў справы з прадстаўнікамі лукашэнкаўскіх уладаў. Ён наладзіў кантакты з беларускай амбасадай ва ўкраіне. Акрамя таго, неаднаразова ездзіў у Беларусь, дзе сустракаўся з прадстаўнікамі дзелавых і палітычных структур, а таксама з Лукашэнкам. Па версіі следства, па пратэкцыі Лукашэнкі дэпутаты яго блізкія сваякі вялі актыўны бізнес з прадстаўнікамі Беларусі, у тым ліку на рынку электраэнергіі і мінугнаенняў. Купляючы там тавары па заніжаных цэнах, яны завозілі іх ва ўкраіну праз іншую еўрапейскую краіну і прадавалі значна даражэй. Дзякуючы такому рэжыму садзейнічання з боку беларускіх уладаў, дэпутат змог за паўгода атрымаць 1,5 мільёны еўра чыстага прыбытку. Цяпер жа сябру Лукашэнкі пагражае да 15 гадоў зняволення. Махляры абдурылі беларуса, а пасля папрасілі ў яго прабачэння. Схема была ўжо звыклая. 37-гадоваму Мінчуку пазванілі нібыта сілавікі і загадалі перавесці ўсе яго грошы на бяспечны рахунак. У выніку даверлівы беларус аддаў ашуканцам каля 7000 рублёў, але працяг гісторыі быў вельмі нечаканым. Махляры самі напісалі мужчыну, цытата: «Прабачце, калі ласка, вы добры чалавек, ідзіце ў міліцыю». Праўда, вяртаць сваёй ахвяры грошы гэтыя сердабольныя махляры, само сабою, не сталі. Дзіцячыя гульні нарабілі бяды. У Бялынічах Магілёўскай вобласці 13-гадовы хлопчык разам з сябрамі сваволіў у мясцовым інтэрнаце. Ад няма чаго рабіць, падлетак падпаліў запальнічкай сухую галінку, якая ляжала ў дзіцячай калысцы. У выніку пачаўся вялікі пажар, які ахапіў фае будынка. На дзяўчынку, якая спрабавала выбегчы на вуліцу, упалі падпаленыя канструкцыі. 11-гадовая малая выжыла, але атрымала моцныя апёкі і правяла ў бальніцы 188 дзён. Кошт выдаткаў на лячэнне перавысіў 288 000 рублёў. Менавіта на гэтую суму падала пазоў пракуратура ў інтарэсах стацыянара. У выніку цяпер суд абавязаў сплаціць гэтую суму бацькоў малалетняга хулігана.
А ў Гродні вялікія праблемы з дзіцячымі стаматолагамі. Людзі скардзяцца, што на ўвесь горад і раён засталося ўсяго 2 спецыяліста-артадонта. Відэа чэргаў за талонамі на прыём выклала ў тык-ток мясцовая жыхарка, і ўлады адрэагавалі, праўда, дзіўным чынам. Талоны замянілі на адзіную электронную чаргу, і цяпер пацыентаў будуць уносіць у ліст чакання, і пасля работнікі паліклінікі будуць выклікаць пацыентаў на прыём па тэлефоне. А недахоп спецыялістаў чыноўнікі тлумачаць тым, што 2 артадонтаў праходзяць навучанне ў Мінску, яшчэ 2 ў дэкрэтным адпачынку. Чыноўнікі абяцаюць, што да студзеня 25 года лекары вернуцца на свае працоўныя месцы. Нечаканае пытанне. У садсетцы Reddit малады афраамерыканец напісаў, што хоча паступаць у беларускі універсітэт. Ён кажа, што добра ведае рускую мову і хацеў бы дакрануцца да славянскай культуры, таму хацеў бы вучыцца ў Расіі ці ў краіне, але цяпер гэта немагчыма, таму ён падумвае пра Беларусь. Але ж галоўнае пытанне, якое непакоіць 17гадовага хлопца, ці не сутыкнецца ў Мінску ён з праявамі расізму. У каментарах яму ўжо падказваюць, што магчыма не варта ехаць у краіну, дзе ў 24 годзе працуюць сапраўдная міліцыя і КДБ, а таксама тлумачыць, што галоўная бяда, з якой ён можа сутыкнуцца, гэта зусім не колер яго скуры. Цытата: «У мяне ёсць цемнаскуры сябар, які нарадзіўся і вырас у Беларусі. Паліцыя збівала яго, як і ўсіх астатніх, так што тут спачатку трэба думаць не пра расізм, а пра свабоду». Канец цытаты. Беларуская блогерка прыдумала дзікаваты дэсерт – бульбу з шакаладам. У склад уваходзяць чыпсы, згушчонае малако, арахісавая паста, шакалад, ну і само сабою бульба. Выглядае так сабе, але аўтарка запэўнівае, што атрымалася смачна. Свой рэцэпт яна выклала ў тык-току для ўсіх жадаючых. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісвайцеся на канал, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.